Итак, ну что тут сказать? Усіх віншую, усім прывітанне. Я заблытаўся з шатамі, гэта нармалёва. Итак, прывітанне. О, да, казахбой, вітаю казахбоя, таму што гэта. І я вельмі рады, што казахбой сёння таксама напісаў нам штосьці па-беларуску. Так, толькі трэба твічу запусціць, а то я забыўся. Итак, сёння я толькі што заўважыў, што я забыў змяніць па-беларуску палосачку, гэту капілачку для донатаў. Ну ладно, гэта мой косяк. Як ёсць, ужо нічога з гэтым не зробіш. Ладно, нічога страшнага, я вітаю Twitch, які, я спадзяюся, запусціўся. Канешне, запусціўся, ну куды ж без твіча. Так, тры трансляцыі запушчаны, а гэта значыць, што нас чакае мінімум гадзіна, максімум, можа 2, а можа 2,5 гадзіны шахмат на беларускай мове. А вы што хацелі? А вы хацелі менавіта гэтага. Так, я хацеў бы тут уключыць, што ось адначасовыя прагляды. Так. Адначасовыя прагляды. Сёння не будзе запісі, з гэтага стрыма не будзе ніякіх, як сказаць, нарэзак, таму што на мове і там, мабыць, не зойдзе. Ну і ладно. Такс. Ну, спадзяецца, усё працуе. Таму... Так, пакуль народ падыходзіць, я хачу парашаць штурм тактычны. Для гэтага трэба... Ось... Блин. Гэта трэба перайменаваць зараз. Гэта штурм тактычны. Давайте, тактычны штурм. Тактычны штурм. Ну, так-то будзе значна лепей. І зараз мы ў штурм пагуляем. Як жыццё? Жыццё нармалёва. Ну, магло быць і лепей, канешне, ну, як ёсць. Штосьці шмат хадоў для першай задачкі. Я канешне, разумею, што гэта, ну, задача вельмі не цяжкая, таму... Але ўсё роўна. Напрыклад, далей пайшлі маты ў адзін ход. Так, ну тут усё добра. І тут пакуль што першае... Ой, ой, всё, я не хачу гэта рабіць. Давайте гэтага не было. Мы зноў пачнем, і вы мяне біць за гэта не будзеце. Ой. Так, а там ж працуе? Ну, нармалёва, здаецца. На вертыкальным стрыму... Які Title Tuesday? Там тактычны шторм. А там можна... О, можна. Ось, тактычны штурм. Ось так зробім і нармалёва. Так. Спадзяюся, ўсё просто... Я б мог даўно ўдзельнічаць на чэмпіянаце горада па рапідзе, але не атрымалася. Ну, нічога страшнага. У наступны раз усё адбудзецца. Я ось... Чаму я на дзень роднай мовы нічога не праводзіў? Я судзіў турнір, і было трохі не да гэтага. Я думаў пра тое... Там мат трэба было ставіць, я зразумеў ужо. Я думаў пра тое, каб пасля турніру прыйсці стрэміць, але там быў вельмі замучаны, мне штось нічога не хацелася, я хутка уснуў і так і не ўстаў. Так, ну, быццам бы тут штосьці з'елі і пабілі. Так, на рэкорд мы тут, канешне, не пойдзем. Але штосьці павырашаць трэба. Там на сувязкі можна. З днём роднай мовы, да, дзякуй.
дзень роднай мовы гэта, канешне, круто. І мне спадабаўся пост у Threads, што калі мы гаворым пра дзень роднай мовы у Беларусі, мы не гаворым пра тое, што наша родная мова гэта руская. Наша родная мова гэта беларуская. Вось. Таму як тут вырашаць гэту... мат. Цікавы мацецкі, я зразумеў. Таму штосьці яшчэ не прапала ў нас, у беларусаў, і калі-небудзь мы перайдзем на беларускую мову, і ніхто нам за гэта прад'яўляць не будзе. Я проста адлякаюся і нічога не бачу. Гэта другі неўдалы тактычны штурм на сёння. Не глядзіце на гэта. Таму проста хутка вырашаем. Праводзім, перамагаем. Привет, Денис. Вітаю на твічы наших гледачоў. Я не глядзеў цалкам влог з халятнага кубка 2026, як наогул турнір прайшоў. Ой, он же даўно прайшоў, там 1,5 месяца там назад. Уже новы турнір плануецца. Прайшоў нармалёва, я выйграў. Усе, спадзяюся, асталіся давольныя. Былі, канешне, шэрахаватасці некаторыя, былі праблемы. Пытанні некаторыя там, але ўсё... Ну, гэта першы турнір, таму, спадзяюся, наступныя турніры. Мы ўжо будзем разумець, што і як рабіць, таму ўсё добра будзе. Але для першага раза таксама нармалёва. Так, мабыць, тут спачатку прабіць. Хаця, ладно, давайте тут праб'ем, да, гэта нармалёва. Влогі на канале Стромкі я гляджу з задавальненнем. Дзякуй. Дзякуй. Мне мае влогі таксама падабаюцца, але мала прагляду. Зараз я купіў падпіску на 28 за тыдзень. Лепшы вынік, ну, такое сабе. 54-й вынік увогуле. Від IQ. Я не ведаю, як правильно пісаць. Там подписка каштавала $20, знайшоў промокод, што 3 месяцы можа плаціць по $10, там нават менш, 9,5. Вырашыў выкарыстоўваць гэта ўсё. Ну, я зразумеў, што ну, месяц окей, я ўжо прайду, але потым бескаштоўны варыянт, то будзе нармалёвы, там колькі, 2 прэвьюшкі ў тыдзень, гэта нармалёва. Это пакуль што я там 20 прэвьюшак у тыдзень, я ось зараз пачаў глядзець свае прэвьюшкі, якія я рабіў дагэтуль самастойна, і які мне не падабаліся. Я даў таскі, ну, гэтай шыі, і ён зрабіў штосьці прыкольнае. На некаторыя відэа ён так і не зрабіў нармалёвыя варыянты, таму я іх і не ўжывіў. То есть я не тупа просто прашу іх штосьці згенерыць, я там гляджу. То есть дзесьці я не вельмі падобны, дзесьці там шахматная доска не тая, хаця там, па-моему, здаецца, адна прэвьюха ёсць такая, ну, з неправільнай даской, але выглядае нармалёва, таму я вырашыў аставіць гэта ўсё. І, ну, гэтыя відэа не будуць набіраць так шмат праглядаў, але мне здаецца, што... А мабыць, выстраля нават, я не ведаю. Калі будзе стрым 5 верасня, зайду, буду пісаць на казахскай, ведаю, што ў гэты дзень будзе дзень казахскай мовы. Добра, добра. Я казахскую не ведаю. Калі я быў у Зубронку, у нас была важатая з Беларусі, але яе як па-беларускі родственнікі. Яе радня была з Казахстана, і яна там нас пералічвала па-казахскі. Я ўжо нічога не памятаю, гэта было 9 гадоў таму. Прыкольна было. Так, што у нас па статыстыцы? 9... 3 і Twitch 2. Ну, нармалёва. Як звычайна 15. Усё, пераходзім гуляць. Пераходзім гуляць у Бліц. Ну,
магу, як і зазвычай, здаецца, так, от тут толькі чыском. Вось так вот зробім. Да, я 13 секунд форы даў, ну, як ёсць ужо. Здаецца, мне сёння я не змагу палепшыць свой вынік, у меня 1999, але паглядзім. Мабыць, і штосьці з гэтага атрымаецца. А4 пойдзем, і тут мы памяняем трошечки фігурачак. Так, ладзя B1, пачалі па гэтай вертыкалі, значыцца, у атаку ісці. Вось даваць вось такое, мабыць, павернуцца. Я мімаходам глядзеў на гульню Кайрата па футзале супраць іспанскай Картахены. Іспанцы выйгралі нашых, ну, перамаглі нашых 2-1, хоць Кайрат 1-0 вёў. Ну, за футзал, міні-футбол я не вельмі, канешне, гляджу. Я ведаю, што просто наша зборная па Беларусі па міні-футболу гуляла на чэмпіянаце Еўропы. Туды Казахстан, калі не памыляюсь, не прайшоў, што было вельмі нечакана. Калі не памыляюсь, там Казахстан у міні-футболе такая, ну, нормалёвая там зборная. Не понимать вас, ну, прабачце, сёння у мяне стрым на мове, дзень роднай мовы, гэта беларуская мова. Таму, значыцца, сённяшні стрым будзе не для вас. Вось тут ладзя 7 прикольна выглядае. Я хочу сказаць одну рэч, што гэта такая у нас, ну, традыцыя, што я раблю стрымы на дзень роднай мовы на беларускай мове. Это ж мею так балакаты. Ну, калі па-украінску, то можна і зразумець штосьці, мне здаецца. Так, аддаюць мне штосьці, і таму... ну тут мне пагоршаць структурку, так? Я разумею. Хаця вось сюды пайшлі і нармалёва. Не, пойду влоги перагляджу, ці што ацаніць. Добра. Казахбой пайшоў мои влоги глядзець, і я не супраць, калі не глядзелі мои влоги, таксама можете паглядзець. Ну і тут трэба паразважаць трошки над пазіцыяй. Ён ж пайшоў, да? Я не заўважыў, і вось гэта ўсё абараніў. Давайте вось так вот я пайду. Пешка ёсць таксама і лішняе штосьці, таму нармалёва. Кожнае другое слово нармалёва. Ну, прабачце, я не так шмат размаўляю па-беларуску, таму для мяне гэта так, вельмі цяжка. Але я пытаюся. Ось тут можна ось такую штукенцию зрабіць, і пешачку одну забраць, і у нас чыста як крышталь, лішняе, штосьці лішняе у нас, дарэчы. Так. Ён устаў і будзе мне мешаць штосьці зрабіць. Ну, мы пойдзем сюды і паспрабуем. Вось гэты ход я бачыў, таму мяне тут не вельмі спужаць. Ну, абаронім гэтую пешку. Паспрабуем. Вось на гэты ход у меня штосьці вялікае жаданне тут, усё тут разбамбіць, но вось гэтая пешка, яна будзе мне трошки перашкаджаць. Можа, ўсё роўна сюды пайсці? Шаха мы не баімся. Час. Я прайграваю, кажись. Па часу. Я забыў пра час. І прайграваю ферзя. Нармалёвая пазіцыя, але
На жаль, пакуль што сапернік не бачыць, але гэта часове, так разумею. Бывае. Усё было добра, но ціха. Так. Усё ж таки знайшоў ён варыянт, як выйграць майго ферзя. І ад гэтага мне дрэнна. Ладно, першая парта, нічога страшнага не адбылося. І мат. Мат не ставіць. Ну флаг зрубіць. Ну. Не хоча пакуль. І все ж таки поставил. Ну ладно, добро. Погнали далей. Добрая позиция была, але, ну, не атрымалася. Так, ну, такое я заўсёды раблю. А6. Слон, иди адсюль. Слон, иди адсюль. Ось сабе слона ось таким рабіць. Ну, гэта такое сабе, насамрэч. Так, якусь хлусню я тут зрабіў, шчыра кажучы. Спадзяюся, мяне не асудзяць за гэта. О, ну, ось, прыехалі, так? Ай, вилка там погрожае. Ну, лады. Зараз я буду без чагосьці, таму трэба думаць, як з гэтым жыць. Так, ну давайте пераведзем коня куды-небудзь. Зараз... А, ну c5 под гэта подставляться. Таксама такое сабе. Можна было, мабыць, пешку просто зрубіць якую-небудзь. Нічога не баяцца. Ён ж зараз кудысьці прыйдзе. Я ж гэта ведаю. Пакуль напалі. Ось якую тут пешку забіраць, ну, якую дадуць, канешне. Мы заберем. Мы стаім. Ну, мне здавалася, трохі другі ход трэба рабіць, але... А я перагрупіраваўся. Таму нармалёва. Мяне гаворылі пра тое, што я так шмат гэтага слова гавару. Ну, прабачце. О, гэтую пешку ж можна было забраць. Так. Вось гэта я штосьці падзяўнуў. Ну і здаецца, гэта ўжо ўсё. Гэта прыплылі. На жаль. Шкада. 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 Да, нічога тут не атрымаецца. Нет, атрымаецца! Атрымалася! Я хацеў ужо працягваць флаг. Хацеў ужо вось гэты... А, вы не бачыце. Здачу хацеў я тут рабіць. Ніякай здачы. Не сёння. Не сёння. Лішняя фігура. І лішняя фігура. І лішняя фігура. Ну гэта называецца...
гэта называется Беларусь. Зараз можна здесь яшчэ і слона аддаць, каб было прасцей. Ну гэта я ўжо выйграю. Ты, супернік, тут нічога мне не зробіш. Гэта перамога, гэта называюцца штаны. Найс. Далей. Прадстаўнік Ірана. Ад скандынаўкі мы не адмаўляемся. Да, мы атрымалі якуюсь хлусню, але мы перамаглі. Піджакі, мабыць, нават і не вельмі добрыя, не мяняюць, калі гульня атрымліваецца. А мы зараз да гэтага маглі прыйсці нават. Але не прыйшлі. Мне пашанцавала мне з гэтым. Такс. Ну што казаць, Ой, конь. Ну, гэта ўжо такое сабе, шчыра кажучы. Сюды. О! Пагналі далей. Пешка ёсць якая-небудзь. Будзем ісці уперад. Ну, правда, ўсё ў гэтую пешку будзе ставіцца. Так, ну, пайшлі. Пайшлі мы каралём, альбо, мабыць, другі план, другі рух избрать. Ладно, пайшлі просто сюды. Так, теперь сюды и паспрабуем вось тут вот пачаць мачыць. Так. Так, ой, гэтага не трэба было даваць. Гэта не вельмі добра. Но мы будем спрабаваць штосьці з гэтым зрабіць. Пайдзі сюды. Ну, калі ласка. Навошта? Хаця, што я там мог яшчэ зрабіць? Ну, вось, на роўным месцы я, здаецца, атрымліваю парагу. Толькі ўперад. Ён перакроецца. А вось гэта аж 7. Кажись, можа быць і ўсё. Трэба аддаваць гэтую пешку. Нічога не зробіш. Шкада. Там яшчэ і гэта можа прайсці. Я, канешне, пакуль трымаюся, але вельмі цяжка. О, ну ўсё, так. Дакладна ўсё. Ладно. Ну, не атрымалася. Я перагнул палку, я гэта прызнаю. 28 гледачоў на вертыкальным прамым эфіры, карацей. Усіх вітаю, усіх я рад бачыць.
стрымнамове, а мову я забыў, прабачце. Так, ну, пайшлі ў наступ. Пайшлі ў наступ. Пайшлі ў наступ. Сюды. Карацей, што мы тут робім? Атрымалася, ну, нармалёва, я лічу. Ну, акрамя гэтага, канешне, ну... О! Ён таксама штосьці зрабіў і, ну, паспяшыў трохі сапернік. Супернік паспяшыў. Дзякі. Гэта павінна быць хуткая перамога, насамрэч. Вельмі насамрэч хуткая павінна быць перамога. Вось тут галоўнае не нарабіць ерунды насам. Так. Уперад. Пайшлі. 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 Вось гэта прайграваць вельмі не хочацца. Пакуль сюды. Не спешым, не спешым. Пайшоў сюды. Яшчэ d6 і здаецца, можа быць усё. Мат галоўнае дзесьці не зіўнуць. Но не павінен, не павінен. Так, ну пешку тут можна, мабыць, і забраць, но не паспяваю, супернік аддае гэтую гульню. Ёсць. Ух, добра. Рухаемся уперад. Чаму не конь f6 і не пераход у абарону Немцовіча, я не ведаю. Але, ну, так адбылося. Я не хацеў. Ну, так, я пешку аддаў. Гэта ўсё, гэта я так планаваў. Гэта план мой такі. Дакладна так. Я яе не зіўнуў. Я тут просто хачу штосьці зрабіць. Я ведаў пра гэты ход, але мне гэта не остановіць, а вось пра гэты ход я штосьці не падумаў. Ну і ладно. Слон на 6. Давайте да гэтай пешкі мы пару пытанняў мы зададзім. Цяпер сюды, і калі ён сюды, мы сюды. Туды-сюды, туды-сюды. Так і гуляю. Так і гуляем у шахматы. Сюды пойдзем, і вось гэты ход я штосьці паспяшыў. І тут такі стрэл, а? А можна на рускам? Нельга. Нельга. А чаму я павінен сёння на рускам размаўляць? Ну, стрым на мове. Так, так, ось тут я, канешне, вельмі неправы аказаўся. Сюрпрайз, як гаворыцца. Пойдзем сюды. Другога у нас няма.
Так, і вось тут, канешне, гэта не атрымліваецца ў нас. Тут яшчэ і гэты стрэл ёсць. Непрыемненька. Ну, хутчэй падобна на паразу, але... Ладно, працягваем. КМС цікава выпаўніць? Ну, канешне. Канешне. Для гэтага мне патрэбен час, каб падрыхтавацца. Сродкі грашовыя, ну, мы штосьці з гэтым прыдумаем, ну, як пасіўна. Можа... Ой, так пачакайце, там же ёсць траблы некаторыя. С 2 звязаны. Альбо... там альбо ёсць конь d5... конь d4. Не ведаю пакуль, што адбываецца. Ну, вельмі зараз такія у нас пературбацыі адбываюцца. Ну, тут трэба глядзець уважліва. Што тут і як рабіць? Зараз першы... Да, зараз першы. Арена International майстра таксама, але я гэта ў жарт гавару, што антыміжнародны майстар спорту. Але ёсць такое званне. Зрабіў за пару дзён і забыў пра гэты сайт FIDE, як страшны, як жахлівы сон, мабыць, як правильно казаць. Я не памятаю. Зараз гэтую пешку. Сколькі ў шахматы гуляю? Колькі мне зараз 24, ну, 10 гадоў 17. Ну, так, на аматарскім узроўні. Вось і ўсё. Так, ой-ой-ой, ну тут не так шмат часу у майго суперніка, канешне. Ладно, давайте трохі зробім па-апаснаму. Вось што тут, мабыць, гэта нават забраць. Просто там быццам бы конь вісіць, мабыць, шах ёсць. Тихо. Ай, ё-моё, он сюды отступил, а? Які ж ты... А хотя усё роўна, давай, проводь. А я под шах подставился, так не трэба. Ён сюды зараз пойдзе, ён, ну, быццам бы таксама можна. Ладно, по часу мы павінны выйграць. Ладно, па часу гэта будзе перамога, мне здаецца. Ёсць. Сюды. Прабачце мяне вельмі. Часу не хапіла. Беларус, мабыць, ну, канешне. Ведаю ли я Максима Снегурова стримит с Одессы? Не ведаю. Ну да, я белорус. Город Брест. Алапина. Мне говорили, что на аматорском узроўні D5 и там нормалёвая позиция, але я ўсё роўна конь F6 гуляю. Кресло пилот, ну, можно и так казаць. Ну, гульнявое кресло, яно мне давно, яно мне уже гэтым летом толькі пачало там кожзам. Ён пачаў адслаивацца, таму... Ну, мабыць, можна перапрашыць як-небудзь, але лепей ўжо новы купіць, але па-першае, грош няма, па-другое, пакуль не бачу надабнасці. Мне пакуль сядзець нармалёва, гэта не так бачна, таму пацярпець трошкі можна. Вось так вот. Какие каналы по шахматам я гляджу? Ну,
Які? Раней глядзеў бы такі быў прикольны канал, калі Ігор Николаевич меня глядзіць, то вітаю. Можете штосьці напісаць мне. Гары Рызан шахматны канал, альбо Энпасан тэрыторыя шахмат. Гэтыя каналы мне падабаліся, ну зараз яны закінутыя. Раней, ладно, кажу, што гляджу... Вось кого я гляджу? Мабыць, нават я зараз нікога не гляджу, шчыра кажучы. Ось, на жаль, ось такая вот статыстыка. Так, мяне тут зараз заатакуюць гэты індус. Можна не трэба? Угу. План я зразумеў. Ну, мне пакуль што гэта не так страшна. БЛР ёсць званне, ну міжнароднае, ну, мясцовы, ну, першы, другі, трэці, чацвёрты, ну, як амаль, ну, у СНГ, ну, калі мы берем, то там вельмі падобна. Калі мы гаворым пра штосьці іншае, то... Ну, у Польшы яшчэ 5-й ранг ёсць, і гэта я успомніў. Ну, так, як і вакол нас ёсць. Можа, тут так прабіць, а? Мабыць, так і праб'ю. Тут усё, мабыць, добра стаіць, хаця C4 мне не вельмі падабаецца. Ось я зараз тут зразумеў такі момант. Такі момант ёсць. Угу. Пайду сюды. Ось хочацца караля на G7, ладзю на H8, па вертыкалі H мы заходзім і пытаемся штосьці з гэтым зрабіць. Так, гэтага менавіта не баюся. Пакуль што. А ось ён першы гэты зробіць. О! Двойны удар, але тут ахвяра будзе. Уху-ху-ху-ху-ху-ху. Хаця сюды пайшлі. А, там ён двойны шах у паня як, а? А ладно, пагналі. Быццам бы там адразу мат я не атрымліваю, таму можна. Ой, зараз... Не, нічога пакуль не бачу. Мат. Пакуль не бачу мата. Прабачце, я не бачу мата. А вось размен якісьці ёсць. Прабілі? Сюды. Так, у меня часовая лишняя фигура. Ось отбиться бы, трошечки поотбиваться. Часу не так шмат. Меня б'ють. Я потом у анализы погляджу. Погляджу, что да как. А, не, все, зараз заматують. Здається, так. Часу, правда, не так шмат у їх. Сюди б збігчи. Конь. І конем ён мат ставить. Ой, як неймовірно.
чаму ён не мяняўся, не ведаю. Зараз глядзіць 25. Вось і ўвесь сакрэт. Трэба больш стрыміць на мове. Алексея, мы вітаем! І прывітанне, спадар Дзеніс. Вітаю я Алексея Краміча. Так, гаварыць прывітанне Сергей. Мы таксама яму гаворым прывітанне. Навошта я закрыў? Я хацеў паглядзець гэты... Ось, ну, не самага, канешне, пачатку. Вось жа... Ну, давайте адсюль паглядзім. Ну, давай. Так, ну тут плюс 1,5, плюс 2, плюс 2,5, плюс 3. Ой, ну тут ён паспяшыў, але перавес ёсць. Біць трэба было F усё ж такі, я хацеў H. О, плюс 0,3 усяго. А тут плюс 1, усё нармалёва. Упрыканцы ён вельмі хутка падлічваў, ну, не ведаю. Ну, просто там гуляць было прасцей. Да, і тут у меня перавес. Ну, тут... Да, і вось тут трэба было гуляць ладзя H8, я глядзеў, ну, штосьці... Ось гэтых шахаў забаяўся. Чаму я забаяўся гэтых шахаў? Падышоў, вісіць і ферзь, і конь, ну... Ну, тут гэта памылка. І нават тут... Толькі кароль C7. Толькі кароль C7, усё астатняе прайгравае. О, як. Толькі кароль C7. Ну, тут уже, да, тут уже мат. Да, форсированный мат. Ну, отбывается, что казать. Так, вот цікава, а чаму не король Е7? Конь Е5. І сюди... А, ну, тому что по типу туди король все ж таки збігає. Цікаво. А ў гэтым выпадку атрымліваецца, ну... Нават конь Е5. А, тут ладзя Е7 ёсць. Я щось про ладзя Е7 нават і не думаў. Ой, як, канешне, цікава. Алексей говорил про 25, зараз засталося 13. Ну, все ровно нормалёва. 45 хвілін у нас стрим ідзе. Ну, добра. Гэта вельмі добра. Можна казаць палова. Пагнали! Прадстаўнік Грэцыі. Ад стваральнікаў алімпійскіх гульняў, як можна казаць, якія недавно прайшлі ў Мілане. Так, чамусьці я тут якусьці тупасць зрабіў. Хаця, мабыць, і не тупасць, а можа і тупасць, но пешку я хачу паздвоіць тут. Не ведаю навошта, але я хачу. Што вы мне зробіце з гэтым? Так, ён аддае нам лінію. Лінія гэта добра, вертыкаль гэта вельмі добра, такое мне падабаецца. Мы тут прабілі. Тут хачу я памяняцца. Пайшлі сюды. Хачу пешачку прабіць. Прабіць вельмі моцна хачу. Зараз быццам бы... Да. Хаця пачакаць. Чаго гэта я прыўныў? Трэба ісці да канца. Не трэба баяцца. Усё добра, здаецца. Хаця, што тут добрага можа быць? Да не, ўсё добра. Усё добра. І вілачка. Вілачка. Праўда, я аддаю лінію. Вось гэта ўжо не вельмі добра.
Что я думаю наконт шотландской парты? Ну, нормалёвы дэбют. Я сам не гуляю, але норм. Это калі ацэньваць дэбюты Нормстром, гэта норм. Так, трэба памяняцца, я лічу. Як-небудзь. Быццам бы сюды пайсці. О, давайте вось сюды пойдзем, і у мяне ёсць прахадная, якая можа зрабіць добрую кар'еру. Уперед. Ну, тут каралём назад пойду, каб там под нейкія шахи такі не подставляцца. А, нават гэта мат быў. Цікава. Нет, под такое мы не ходим. Так, размен. Давай размен. Сябр. Сябр з Грэцыі. Абеда, як бы я ацаніў. Берда гэта, напамятайце мне... Я ўсё блытаю іх. F4 альбо конь F3. Здаецца, гэта ўсё ж такі конь F3. Я другую пешку ад'едаю. Не ад'едаю. Пракляццё нейкае. Да, гэта конь F3, ну, конь F3, ну, нармалёва, таму што пасля яго можна штосьці цікава атрымаць. А, Берд гэта галандка за белых, таму норм. Ну... А, ну мой ж дзедушка гуляе так. І гэта ў агляду было. Я просто гавару шчыра, я ўсё увесь час гэта блытаю. Так, здаецца, зараз нічыя будзе нават. Вось гэтага не хапала. Тут прайграць можна. Можа, не трэба? Ну, давай не трэба. Давай не трэба ўсё ж такі. Ну, падобна на нічыю. Ладно, тут зробім якую-небудзь спешку, таму што павінна быць якая-небудзь гульня. То тут штосьці дагуляўся, здаецца. І каралём на C1 пойду. На шах. У яго не так шмат часу. Забраў. Пайшлі уперад. Так. А калі сюды? Давай, бей. Там пешка гэта праскочыць менавіта. Я не ведаю. А ось так вот калі? Ну тут не так шмат часу, таму можна трохі рыскануць. Да, ну і... Гэта ніч... Ну, пройграна. Гэта пройграна. Не, рэванш мы не гуляем. Так, 2009. Трохі закашляўся, ну, зараз галоўна ўсё добра. Пайшлі. Што па статыстыцы тут паменш, там 2 гледача на твічы, гэта нармалёва. Вітаю ўсіх. Уперад. Уперад. Ну, нармалёва. Нармалёва. Такс. А давайте так, я похожу. Знайшоў я такі странный ход. Ферзя не отдам.
Мабыць, так трэба было вось коня сюды. А слона сюды праз ход G3. Ну ладно, так само, мабыць, і нармалёва. Такс. Так, я сюди повернуся. Так, от що робіть? Що робіть далей? От стається ўсё плюс-мінус найс. Ось які найс, треба зразумець. Такс. Сюди пойдем. Ладно, аж 4 вельмі странны ход, але я хочу яго зрабіць. Але штосьці трэба з гэтым канём было рабіць, але я гэтага не зрабіў. Зараз будзе вельмі дрэнна мне. Мабыць, нават якісьці вечны шах будзе, але пакуль што не плануецца. Так. Пайшлі, у нас тут ёсць цікавы момант, які мы можам выкарыстацца. Я слона прайграў, я штосьці пра гэта забыў. Ну ёпрст, ну што ж ты такое, Дзяніска Леонтьевич, ты зрабіў? Недопустимо. Так, а калі я сюды отойду? Пробили. А, нет, там не атрымаецца. Фігня нейкая. Што рабіць? Штосьці тут, мабыць, ёсць, як-небудзь яго тут падкузьміць, а? Ладно, давай сюды пойдзем. А, сюды просто пойдзе, так? Так. Не трэба было аддаваць гэтага слона. Вельмі не трэба. Ну, пешку я тут заберу. Сюды пойду. Так, там пешку будзе пытацца ён забіраць. Мабыць, пускай забірае. Всё, ён ідзе туды. І шахаў, здаецца, няма. Эх, ладно. Так, зараз чат прочитаю, але тут да. Так. Угу. Пробили. Ну, пешак так шмат тут хочу казаць. Ну, часу няма гэта ўсё зрабіць. Добра хацеў тут штосьці аддаць, не атрымаецца. Прадхады толькі могуць мяне як-небудзь спасці, але такое. Ну, вось і ўсё, як гаворыцца. Ладно. Так, привет, як настрой? Настрой, ну, добре. Ось гляджу стрим, і я ж сам загарэўся думкай пастрыміць зноў. Праблема толькі ў тым, што я халера лянівы. Алексей, трэба ад гэтага пазбаўляцца. Вось зноў было 25 гледачоў
і злюся, што няма у нескладове на клавіатуры пачам кепска. Так можна ўсталяваць клавіатуру ад Google. Там, як я чытаў, што пісалі выкарыстаўнікі гэтай клавіатуры, што яна вельмі добрая і ёй выкарыстоўваюцца вельмі часта. Але ў мяне на айфоне просто стаіць дэфолт беларуская клава, і я ёю выкарыстоўваюся, мне нармалёва. Так праблема тая ж, лень. А ўсё чорнагору было пераехаць не лень. Так што ўсё ў руках. Мабыць, пулю пагуляем. 258 у пулю! Вау! Я памятаю, я двойчы амаль не перашагнуў 200 у пулю. Ну, для некаторых гэта вау. Мне сёння казалі, як ты так шмат у пулю маеш. Я такі, ну там гэта не так цяжка. Для других гэта маленькі там. Вот. Мабыць, у Алексея там, у Лёшы 3000 у пулю. Вось штосьці ў гэтым плане. Так, я тут зараз штосьці аддам. Я аддам сапраўды. Просто накіну, і пускай ён там думае, што я геній. А я не геній. Але блефаваць таксама трэба умець. Ну, і тут пешку аддаў. І што? Так. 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 Ну, размяняемся. Мабыць, гэта не так страшна. Ой, я тут так не трэба рабіць было. Даваць ладзію, гэта ўжо зашмат. Пешку аддаў навошта. Хушкі-хухо, не, нармалёва. Нармалёва. Пешку аддаў яшчэ адну. Вось гэта ўжо вельмі дрэнна. І шмат там часу застаецца. І трэцюю аддаю. І трэцюю аддаю. Гэта параза. Мог там яшчэ адну выйграць. Мабыць, у пад як-небудзь улезці. Не, ну які тут пад? Які тут пад? Ладно. Год 2300 у пулю. У пулю? Ну, складана будзе. 2300 было на лічэсе. Не, 2710 не гуляю. Ну і правильно, гэта пуля зло. І я злы чалавек. Так. Не, ну гэта было ўжо слишком аддаваць фігуру так рано. Асабліва ферзя. Пагналі. Вось сёння па гледачам так нармалёва, і мне ўсё больш жадання ўсё ж таки пачаць беларускамоўны канал. Я ў Threads спісаў, якую назву прыдумаць. Там мне спадабаўся адзін варыянт, але ён трохі экстрэмісцкі, можна сказаць, не быць пешкай называецца. Адсылка самі ведаеце да чаго. Назва крутая, але трохі небяспечная. Таму трэба штосьці больш бяспечнае. Нічога сабе. Вау. Бывае. Ладзя 7. Ой, ладзя 7. Ну, там абароніцца ён, канешне. Так. Наляцелі. Ой, а навошта я аддаў? А навошта я гэта зрабіў? Усё было нармалёва. Так. Навошта я ўсё аддаю?
Што за Робін Гуд у маім выкананні? А гэта яшчэ як выйграць? Паясніце. А, ён пайшоў, а я не заўважыў. Прадхады... Навошта я скінуў? Я всё скінуў. Дурным. Але назва топ. Ну, так. І банальнае штосьці не хочацца, каб, ну, і з шахматамі, і з белкультурай яно была асацыяцыя. А назва крутая. Вельмі крутая. Мабыць, калі-небудзь перайменуюся. Так, ну, для коня тут нормалёвае месца. Так, ну ўсё. Мы устали. Сюды. Так. Забрал. Сюды. Куды? Завошта? Я ў шойку. Я просто... Мне няма слоў. Не магу. Не магу я на гэта глядзець. Ладно, зараз штосьці прыдумаем. Хаця, што я тут прыдумаю? Ну, у меня трохі больш секунд, канешне. Там я нічога не магу прабіць. Мат може... Не, які там мат? Ну, які там мат? Ну, мат я зівнуў ўсё ж таки. Ладно. Не, так не шчыра. О, 21 зноў. Але вось штосьці на гарызантальным стрыме у мяне то 1, то 2, то 0. Хаця было там у моманце... О, 3 зараз. Было у моманце 6. Twitch 3-2. Ну, для Твича гэта нармалёвы ситуэйшн. Так, трэба перамагчы. Я хочу гэта зрабіць. Так. Я не так хацеў зрабіць. Я хацеў больш уперад пайсці пешкай, але штось не атрымалася. Ну, пайдзі ты. Ну, што за вычварэнец, а не мышка. Пробили. Так. Якісьці пешка там слабенькая. Давай, подход. Подход не працуе. Пешка хочу забраць і слона не аддам. Ой-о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 й. Навошта я аддаў ладзю? Я не ведаю. Да. Да-да. Да. А, и все равно я отдаю. Ну ладно. Так не шчыра. Але... Ладно, пуля зло, але гэта апошняя. Казаў я і згуляў яшчэ 5. Да? Не-не. Трэба штосьці другое пагуляць. О, у фішеры, мабыць, пагуляю тут. На чэскоме я у фішера ніколі не гуляў. Таму будзе цікавы досвед. Так, вось гэта я, канешне, не трэба так было рабіць. Сюды. Вось сюды. Спачатачку. Сюды. Тара-та-та-там. Пара-па-па-па-па. Текс. І лінія Д моя. Каб я аддаў гэтую лінію табе, супернік, ніколі. Не забывай. А, ты по лінії Ж прыйшоў да мяне. Ну навошта?
Ну, что это? Да ё... Моё. Так, ну... Ай, не так шмат часу яшчэ. Ой, які жах, а? Ладно, я отдам коня. Я отдам. Ён яшчэ звязан? Ё-моё, я гэта не заўважыў. Можа мат? Нет, мата няма. На жаль, няма. Ён яшчэ збегае. Ладно, погнали ў шахматы Фішера. Інакш гэта будзе, ну, вельмі дрэнна. О, шахматы 960. А, пачакайце, гэта асноўная будзе рэйтынг, не новы? Ага. Як цікава. Што, ніхто не хоча гуляць у шахматы Фішера? Вы сур'ёзна? Налічайся больш жадаючых. А, наступны стрым будзе на рускай мове. Менавіта ў чацвер буду гуляць у Бундеслігі. Я не ведаю як. Таму што гэта будзе ў 10 вечара па Менску. І да палуначы. Паглядзім, што адбудзецца. Ну, мабыць, яшчэ хвілін 20 я пастрымлю, а потым я скончу. Мабыць, менш. Карасей, я зразумеў, ніхто не хоча гуляць. Што тут яшчэ ёсць? Шведкі. О! Шахматы на... А як ён тут зробіць? Тут жа не будзе бачна нічога. Бачна! Бачна наадварот. Класік. Бай, кампраміс варыянт. Што гэта? Teams, не. Modern, короче, пайшлі ўперад. Так, мне штосьці там прыслалі, я потым пачытаю. Так, ну, давайте. Я не ведаю, як тут гуляць, але мне цікава. Мне вельмі цікава. Вось, такс. Так, размен слон... Эй! Чаму я... А, ферзь там... Ладно, я зразумеў. Так, ну гэта, мабыць, і надоўга будзе. Таму... Так, ён пайшоў. Так, я нікаго не трогаю. Я нікога не трогаю. Так, ён хоча памяняцца, так? Ну, я прабіў усё ж таки. І d3, мабыць, гуляю. Цяпер спакойна так гуляем. Ён павяртаецца і хоча... Я зразумеў, што ён хоча, і зараз, калі ён праб'е... Вось тут, вось так вот трэба гуляць. Атрымліваецца, што так. Прикиньте, я выигрываю. Так, я штосьці чат сышоў, правда, ніхто не піша. Ніхто не піша, ну і ладно, нічога страшнага няма. Так, ён тут усё ж таки забраў, я збіраю ферзём. Мне, мабыць, пешку до конца давесці, а? Будзе новы ферзь, там плюс пойнты якісьці. Так, а бачыш? Да, ўсё бачна. Усё добра. Так, ракіроўка. Ой, я тут зараз штосьці прайграю. Яны
сканцэнтрыраваліся? Блін, а так не шчыра. Я гэта не бачыў. Ён адступіў. Ладно, працягваем думаць. Ён тут усё зараз забярэ тут. Каго мне пачаць атакаваць? Я не ведаю. Оце шахматы, так! Гэта шахматы на 4 гульцоў. Мабыць, калі-небудзь я пра гэта відэа зраблю, таму што гэта як адзін з варыянтаў шахмат на чэскоме. Я рабіў шахматы Туман, я думаў зрабіць гэтую серыю такіх шахмат, але штосьці там потым не захацеў гэта рабіць. Так, толькі у сініх ёсць ферзь. Прыкольна. А па поінтам я на другім месцы. Зараз 19 супраць 20, у жоўтых 9, у зелёных 14. Прычым у сініх самы... А не, у зелёных самы ніжэйшы рэйтынг. Хаця на рэйтынгі не трэба глядзець. Гэта такая, насамрэч, нецікавая рэч. Так, сёння без данатаў пакуль што. Але вертыкальны стрым, дзякуй за тое, што было у вас сёння шмат. О, 14 секунд засталося. Ну, давай. Мабыць, зараз -1 будзе, альбо ён так доўга думае проста. Ну? Ёсць! Ён прайграў. І нас засталося 3, я не апошні буду. А я фігуры магу забіраць? Я не ведаю. Магу? Сур'ёзна? Я не ведаю. Ладно, я гатоў прайграць, але мне цікава вельмі. Мабыць, проста поінты я зберу тады, калі атрымаецца. Пачакайце, ён можа пахадзіць... Ён... Чаму? Эй! Я не ведаў гэтага. А чаму? Алло! Я так не гуляю. Блин. Ай... Ладно, просто пешку ўперад паведу. Не, ну гэта не шчыра, шчыра кажучы. Хачу ферзя зрабіць. Пакуль яны там караля пытаюцца запрасаваць. Ну давай, забирай коня. А, там забрали ж конем слона. Ну, нормалёва, все. Зеленые будут менавіта зараз перашкаджаць, штосьці рабіць. Хочу один ход до того, каб у меня ферзь был. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Задумаліся нават зелёныя зараз. Дагэтуль яны хадзілі хутчэй за ўсіх. А што ім рабіць-то нават зараз? Пешку маю не остановіць. Зараз будзе новы ферзь. Ракіроўка.
Дзе ферзь? Альбо я павінен сюды ўстаць. Мне здавалася, сюды я ўжо ўсё з ферзём. Не, так не шчыра. Ну, давайте про гэта мы скажем моцна. Я сюды пойду. І потым сюды, калі тут ферзь просто стане, я... Мне просто цікава, я могу правесці ферзя тут усё ж таки ці не? Можете ў каментарах написать. Нас зноў 20, я думаў, што ўжо ўсё. Кіно скончваецца. А, вось, зараз ферзь. Нармалёва. І ён абаронен ладзёй. Што вельмі добра. Стаім добра. Мата пакуль ніхто не можа мне паставіць. Мабыць, зараз я увогуле буду выйграваць. Калі што, я тут пешку саб'ю. Тут 2 удара ёсць. Ну, мабыць, гэтай пешкай я заберу. Мабыць, гэтым канём я хацеў казаць. Так. О, двойны шах. І там на караля напаў. Галоўна мне там мат самому не получыць. Пойду пакуль сюды. Ён хоча збегчы ад мяне. Дзесьці тут матавая сетка павінна быць. Ён перагарадзіў мне путь, а яны там друг другу мешаюць. Шахіншон дадзім. Пойдзем матаваць тады гэтага. Цікава, зараз будзе. Сюды. Дзесьці мат будзе зараз. Зелёненькім-то. Дзесьці будзе. Шахіншон і ўсё... Что? Сюды? Что адбылося? Я не ведаю. Все нормалёва. Ну, збірай тут гэтую пешку, табе... А, ну коня там нават не аддаю. Я ж тут все ж таки... Ну, яшчэ шах. Плюс 1 бал, гэта добра. Плюс 25, пешка оборонена. Ой, ну ферзя отдавать мне, конечно, не стоило. Тут пешки не пройдут. А, пройдут. Так. Так, ось тут вот пешки у яго опасные. Думаем. Пытаемся поразважать трошечки. Великий шанс на перемогу у меня. Налетать.
Давай. Я... Мабыць, першыню за некалькі гадоў гуляў першыню, у мяне ёсць вялікі шанс перамагчы. Я шчыра гавару вам. Зараз гэтую пешку з'ем і ўсё добра. Ну, ён тут мат не атрымлівае. Павернемся. І як-небудзь... А, мабыць, просто коня сюда поставить. І сюда. Альбо просто, ведаеце... А, тут можна ж гэтую пешку просто правесці. Аб чым я тут гавару увогуле? Давайте, пакуль уперад. Коня сюды поставлю, каб там не отвлекаліся. Другі ферзь зараз будзе. Мабыць, просто і заберу яшчэ. Усё ж таки тое поле я кантралюю. І... Ну, давайте просто уже проведем. Ферзь. Теперь можно праз шах вось гэта ўсё забраць, але не атрымліваецца трошки. Мабыць, яшчэ один ферзь паспрабаваць. А навошта? Тут можна ось так вот зрабіць яшчэ. Шажок, і можна спокойно ўжо забраць. Каб усё было спокойно. Пачалося. Таких мы баним. Шихеншон. Ну давай, трошки засталося. Трошки засталося, і ми перемагаємо. Упершыню ў чацвярных шахматах. Уперад. Один плюс один мне вызов кинули, я покуль не могу. Так, ось тут треба аккуратненько. Ну, спадзяюся, тут штосьці атрымаецца ўсё ж таки. Усё будзе добра. Сюды. Давай, трошки засталося тут. Сюди пайшлі. Зараз яшчэ аднаго ферзя праведу. Ну, ён там пакуль гэтую пешку туды давядзе, там уже ўсё скончыцца. Один ход застаўся. Плюс один. Яшчэ плюс один. Галоўнае пад не паставіць там. Ёсць мат. Ёсць! Юху! Не, там гэта не пад, все нормально. Ёсць перамога. Слана бы забрала не пешку. Ну, не, гэты сон там уже нічога не каштуе, гэта так. Такое себе осталось. Please be nice chat. Все, мы тут скончым. Мы перамаглі у гэтых шахматах. Я у шоку, шчыра кажучы. Так, ну менавіта на гэтым я буду скончваць. Калі ён праводзіў, ну, ладно, тады мабыць. Такс.
Ну, мабыць, а хаця у нас 5 чалавек на асноўным на стрыме асноўным 5 чалавек. Ладно, мабыць, всі хопіць. Хопіць на сёння. Ну, што казаць. Я дзякую усім, хто сёння прыйшоў. Дзякуючы сённяшняму стрыму зрабіць беларускамоўны канал. Жаданне павысілася побольш, і яго стала. Буду думаць пра гэта. Дзякую усім, хто прыйшоў, хто пісаў, хто паставіў падабайку. Да новых сустрэч, менавіта ў чацвер. Пастараюся ў сераду зрабіць новы ролик, там ён цяжка ідзе, але я спадзяюся, што ўсё будзе добра, ён выйдзе. Які ў суботу. А заўтра яшчэ, мабыць, выйдзе і шорцік. Пра турнір Берасцейскай вобласці, адборка на рэспубліку сярод хлапцоў і дзяўчын да 12, 14 і 16 гадоў. Першае з двух відэа выйдзе заўтра. У чацвер паспрабую зрабіць другое. Ну, калі будзе яшчэ жаданне. Заўтра проста такі, пад музычку. Вось. Усім да пабачэння, да новых сустрэч.